Так. О, салют, сябры. Здаецца, усё падрыхтаваў. Як вы лічыце, цацак дастаткова? Справа ў тым, што да нас хутка прыйдзе нейкая казачная госця. Надзейка папярэдзіла, каб сустракалі. А ў што госця любіць гуляць, я даведацца не паспеў. Мау, прывітанне ўсім. Добрый вечар. Ого, колькі ўсяго. То бок гэта ты прынёс? Здорово, давай гуляць. Рыся, не чапай, калі ласка, нічога. Гэта не для цябе падрыхтавана. А для каго, Рмау? Для казачнай госці. У, мы чакаем госцю. Не мы, а я. Надзейка папярэдзіла, што прыйдзе нейкая казачная госця. Вось я і прынёс тое, у што хачу з незнаёмкай пагуляць. А чаму толькі ты збіраешся з госці гуляць? Як чаму? Таму, што я першы гэта прыдумаў. Рмау, Топа, а чаму ты ўвогуле вырашыў, што казачная госця стане з табой гуляць? О, чаму не? Лічу, што я прынёс дастаткова ўсяго, каб ёй было весела. Упэўнены, мы пасябруем. А раптам казачная госця не дзяўчынка? А хто? Напрыклад, дарослая фея ці ўвогуле старэнькая бабулька. У казках жа шмат бабуль. Ты ну! Надзейка б не запрасіла да нас бабульку. Хм, значыць, калі б у калыханку захацелі б наведацца, напрыклад, бабуля чырвонай шапачкі ці баба Яга, ці старэнькая, ад якой уцёк калабок. Лічыш, Надзейка ім адмовіла б? А, ну, вядома, не. Значыць, казачная госця можа быць любога ўзросту. Ой, шчыра кажучы, я разлічваў пазнаёміцца з Машай, з майго любімага мульціка пра Машу і мядзведзя. Яна такая вясёлая, мы б так весела пагулялі. А са мной, значыць, гуляць табе не весела? І з табой весела, Рыся. Проста цябе я ўжо добра ведаю. А з новай сяброўкай усё будзе па-новаму. Добрый вечер, маленькие. Прывітанне. Добрый вечер. А вы хто? Топа, што за пытанне? Ты ж сам казаў, павінна прыйсці казачная госця. Гэта яна і ёсць. Ой, ай-оечки. Дарэмна, значыць, я з Машай пагуляць разлічваў. Сябры, вы мяне не чакалі, Рмау, вядома, чакалі. але не пазналі. Не. Адкажыце, вы выпадкова не баба Яга? Не-не. О, а то я крыху яе пабойваюся. Яна ж можа і ў печ пасадзіць. Нікога я ў печ саджаць не збіраюся. Тады, можа, вы бабуля чырвонай шапачкі? І ўвогуле я не бабуля. А хто тады? А вы самі здагадаецеся. Вы прыгожая, і голас у вас такі прыемны. Але ў казках многа прыгожых гераінь з прыемнымі галасамі. А вы паглядзіце на мяне ўважліва. Рмау, глядзім. Ну, глядзім, але пакуль нам у галаву нічога не прыходзіць. Сябры, а вы здагадаліся, хто я? Ёсць розныя варыянты. Ну, калі не можаце здагадацца, давайте я вам падкажу. Скажаце сваё імя? Не, загадаю некалькі загадак. Давайте, загадкі адгадваць мы з гледачамі любім. Слухайце уважліва. На зямлю садзяцца сумна жоўценькія матылі. Пэўна, ў іх пра тое думы, як зялёнымі былі. Сумныя жоўтыя матылі? Якія дагэтуль былі зялёнымі, Рмаў. Не ведаю. Топа, зялёнымі бываюць вусені. Дакладна, о, з іх матылькі і з'яўляюцца. Паважаная, вы каралева матылькоў. Гэта вельмі прыгожы варыянт, але няправільны. Думайце далей. А вы лепш загадайце нам яшчэ адну загадку. Ну добра, паляцела павуцінка, менш лістоты на галінках. Час паспець усім пладам, ураджай дару я вам. Здаецца, я пачынаю здагадвацца, хто вы. А я не. Так, давайце мне яшчэ падказку загадку. Добра, Топачка, слухай. Справы трэба мне зрабіць, шубкі зайчыкам змяніць, рыхтаваць для іх кару, лісцем уцяпліць нару. А я здагадаўся. Так, зялёныя матылі, якія становяцца жоўтымі і сумнымі, гэта лісце, якое мяняе колер і ляціць з галінак. А яно гэта робіць восенню. Рмаў, восень прыносіць нам багаты ўраджай. І ў восень зайчыкі мяняюць шубкі на зімовыя. Значыць, перад намі чараўніца восень! Якія вы малайчынкі. Мы так рады вас бачыць, Рмаў. Мне вельмі прыемна гэта чуць, бо многія сумуюць, што я прыходжу. Ну, крышачку шкада расставацца з цёплым летам. Тады мне не змяняць лета? Рмаў, як не змяняць? Усе поры года прыгожыя і аднолькава неабходныя. Гэта праўда. Прабачце, чараўніца восень. Вы сапраўды вельмі маляўнічая і смачная пара. І мы з задавальненнем будзем вас сустракаць. Тады я супакоілася. А давайце разам паглядзім цікавую казку. З задавальненнем. Ой, а дзе чараўніца восень? Напэўна, паляцела рыхтавацца да свайго надыходу. Ён жа зусім хутка, Рмаў. А нам самы час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі, І адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі, Рмаў. глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.